Chrystus uwaskros, saправды uwаскрос. Глубоко паважаныя браты і сёстры, я сардэчна вітаю ўсіх вас у гэта радаснае збаўчае свята Пасхі Хрыстовай. Я вітаю і віншую сваіх адзінаверцаў каталікоў. Вітаю і віншую іншых хрысціянаў, якія разам з намі сёння святкуюць гэтае свята святаў. Вітаю і віншую нашых братоў і сясцёр праваслаўных, якія уваходзяць у вялікі тыдзень, калі будуць разважаць мукі нашага Пана і рыхтавацца да свята Пасхі, каб потым разам усе мы, усе хрысціяне ўсяго свету, маглі спяваць радаснае алелуя. Праўда ўваскасення Хрыста з'яўляецца галоўнай праўдай нашай хрысціянскай веры. Гэта фундамент, фундамент, на якім базуецца хрысціянства. Калі б Хрыстос не ўваскрос, то пустым было б наше абвяшчэнне, Евангелле, і таксама пустой была б ваша вера, кажа святы апостол Павел. Мы часта, можа, ходзім на магілы нашых блізкіх, хочам памаліцца аб іх вечны супакой. Мы ідзём туды, бо ведаем, што там знаходзяцца парэшткі нашых бацькоў, братоў, сясцёр, знаёмых, сяброў. Але як адказаць на пытанне, чаму тысячы і тысячы людзей кожны дзень ідзе да пустога гроба Єсуса ў Єрусалеме? На гэтым гробе не напісаны слова, што тут пахаваны Єсус Христос, які нарадзіўся ў Назарэце, які жыў 33 гады, які быў укрыжаваны. Не напісаны, бо там нема яго цела. На гэтым гробе напісаны словы, чаго вы шукаеце жывога сярод памерлых. Яго тут нема, ён уваскрос. Гэта тыя словы, з якімі анёл звярнуўся да жанчын міраносіц, якія прыйшлі намасціць яго цела пахучымі алеямі. Гэтыя словы анёла – гэта першае сведчанне аб тым, што Єсус Христос уваскрос. І гэтым сведкам у воскресенні Єсуса Христа з'яўляецца пусты гроб Єсуса. І менавіта таму тысячы-тысячы людзей кожны дзень імкнуцца да гэтага святога месца, каб там дакрануцца да яго, каб там умацаваць сваю веру, каб там з новай надзеяй выйсці з гэтага гроба і будаваць новае жыццё. Сёння мы просім Єсуса, уваскрослага, каб ён сваёю моцаю ажывіў у нас усё тое, што можа замерла, ажывіў наше духовнае жыццё, каб свята ўваскрасення Єсуса Христа, свята Пасхи было не толькі ўспамінам гэтай гістарычнай падзеі, але сталася рэальнасцю нашага жыцця. Мы просім Єсуса, каб ён абудзіў нас з гэтага летаргічнага духовнага сну, бо мы, можа, такія заспалыя, можа, і кажам, што верым у Бога, але як чалавек, які спіць, ён не дзейнічае тады, а мы павінны заўсёды быць сведкамі ўваскрасення Єсуса. Нехай святло, якое ззяе з пустой магілы Єсуса, асвячае цемру нашага штодзённага жыцця і нехай вядзе ў новую, благаслаўлёную будучыню. Са святам, дарагія браты і сёстры, Хрыстус уваскрос, саправды уваскрос, алелуя!